Вітаю вас, гэта пара. Хто мае вочы, той бачыць, што Беларусь саспела да сітуацыі, што трэба быць у стане баявой гатоўнасці. Пільна сочым за рэжымам, за світай Лукашэнкі. Не здзіўлюся ніякім сенсацыям у Беларусі у найбліжэйшыя дні, тыдні ці месяцы ў крайнім выпадку. Другая рэч, пра якую я хачу пагутарыць, пра вельмі важны суб'ект, полк Каліноўскага. У дэмакратычных СМІ пайшлі такія наратывы, што там полк на мяжы развалу. Кампетэнтна скажу вам, што ніякага развалу не адбудзецца. Наадварот, адбываюцца пазітыўныя працэсы, узаемазвязаныя з тымі рэчамі, якія будуць адбывацца ў Беларусі. Ну і я пачну з прыгодаў Лукашэнкі, які не перастае нас здзіўляць. У такі складаны момант, калі над табой чорная хмара, паляцець у Расею да Пуціна, прытым з усёй сваёй світай, з эскортніцамі са службы пратаколу, сынам Мікалаем, не баяцца, што цябе там атруцяць. Трэба мець для гэтага сталёвыя шары. А чаму для яго небяспечная сітуацыя? Пуціну патрэбна было, каб Лукашенка націскаў на Ўкраіну з поўначы, каб была эскалацыя, у тым ліку, каб Лукашенка палохаў захад. А ён узяў і пайшоў на дээскалацыю. Пайшоў супраць Пуціна і зараз туды да Пуціна паляцеў. Чым это можа скончыцца? Магчыма, Лукашенка спадзяецца, што на вагу свайго кітайскага патрона Сі, але такое спадзяванне проста можа не спраўдзіцца. І паглядзіце на гэтыя сустрэчы сакральныя, Валаам, манастыр, царква. Я не ведаю, можа быць, нехта з гэтай кампаніі там спавядаўся перад экзекуцыяй на тым Валааме, так? А потым усё, ціша. Пра што яны размаўляюць, так? Ні лукашэнкаўская прапаганда не паведамляе, ніхто пра гэта не кажа. Пра што там размовы? Вось лічыце, што мой святы дух паляцеў і падслухаў гэтыя размовы. Канешне, Лукашэнку праз калена ламаюць. Апошняе папярэджанне там яму даюць і гэтак далей. Пуцін яго прамацвае. Наколькі Лукашенка добры саюзнік фашысцкаму расійскаму рэжыму, надзейны ці ненадзейны. Даюць яму папярэджанне, канешне. Гутарыць пра міжнародную палітыку. Вельмі важная тэма. Таму што чорны лебедзь ЗША, які стане наступным прэзідэнтам Злучаных Штатаў, замах на яго не атрымаўся. Божым цудам куля трапіла ў вуха, а гэта той рэдкі чалавек на планеце Зямля, які можа не проста моцна паўплываць на сітуацыю, ён паўплывае на сітуацыю. Таму што сённяшнія улады ключавых заходніх краінаў, даруйце, калі ласка, датычна Украіны і Беларусі, я не магу назваць гэта іншым словам, чым здрада. Яны падвялі, яны не выканалі, што хацелі. Нават украінскімі рукамі яны не далі неабходную зброю, неабходныя дазволы. Немагчыма ваяваць, перамагаць, прасоўвацца ў такой сітуацыі. А чорны лебедзь ЗША – гэта асоба, якая гэтую сітуацыю зменіць. Яшчэ ёсць разумныя, рашучыя людзі, якія добра разбіраюцца ўвогуле ў геастратэгіі, у геапалітыцы. Клаус Йоханнес, так, з Румыніі, прэзідэнт Румыніі. На жаль, ён не стаў кіраўніком НАТО. Гэта праблема. А вось у чорнага лебедзя з ЗША у яго вельмі такія сур'ёзныя планы, намеры. Выйшаў артыкул у газеце The Wall Street Journal, там абсалютна прадказальныя для мяне рэчы. Так званы мірны план, ён зусім не мірны. Што зробіць чорны лебедзь ЗША? Ён задушыць Расею, закруціўшы эканамічныя гайкі. Для гэтага будзе дастаткова проста зняць ліміты ў ЗША са здабытчыкаў энерганосьбітаў. І ўсё, гэты гандаль нафтай, на якой Пуцін нажываецца па сённяшні дзень, ён не тое, што спыніцца, прыбыткі будуць у разы меншыя. Санкцыі будуць уведзеныя па самую плешку. І, канешне, чорны лебедзь ЗША – гэта асоба здольная на мілітарныя аперацыі. Памагчы ўкраіне па поўнай праграме, зброяй. І свае войскі адправіць лёгка. Пуцін гэта разумее. Разумее, што ў яго не так шмат часу. Што ён плануе зрабіць? Яму патрэбна напалохаць захад да дрыжыкаў пряма зараз. Для таго, каб палепшыць свае перамоўныя пазіцыі. І да прыходу да ўлады чорнага лебедзя з ЗША
Ну, як бы вот заключыць перамір'е і перасядзець гэты час, не нарвацца па поўнай праграме. А для таго, каб напалохаць захад, так, там Украіну паспрабаваць напалохаць, патрэбныя небывалыя аперацыі. І гэтыя аперацыі будуць ажыццяўляцца з беларускага плацдарму, таму што Беларусь наканечнік расійскай агрэсіі. Прыйшла чарга для катаклізмаў у Беларусі. Вось пра што яны размаўляюць. А Лукашенко выкручваецца з гэтай сітуацыі як можа, але ў выніку незразумела, якія ён прыме для сябе рашэнні. Сітуацыя сапраўды архіскладаная для яго. І я не здзіўлюся нічаму, што нейкім сенсацыям, якія будуць адбывацца ў Беларусі, атручванне Лукашэнкі, забойства Лукашэнкі, так? Вайна ў Беларусі, запуск ядравай зброі з тэрыторыі Беларусі па Бескідскім танэлі, напрыклад, так? Ці па іншых аб'ектах ва ўкраіне. Можа быць, не замахнуцца прама вось на заходнееўрапейскія краіны. Это Украіна это будзе тычыцца. Вось што яны хочуць зрабіць. Вось пра што гэтая размова. Ну, все-таки яны Лукашэнку пераламаюць праз калена і нашай для яго смерць. Ну, а беларусам трэба быць у стане баявой гатоўнасці. Ведаеце, па-мойму, гэта відавочная рэч, я зараз кажу. Но заўжды трэба все-таки трымаць нейкі працэнт, што ты можаш памыляцца ў сваіх ацэнках. Ну, нават калі я памыляюся ў сваіх ацэнках, ёсць шмат фактараў, якія могуць спрацаваць у Беларусі у сярэднетэрміновай перспектыве. І гэтыя фактары называе адзін са стваральнікаў полку Каліноўскага, Вадзім Кабанчук. З ім выйшла інтэрв'ю на партнёрскім канале «Рацыя». Мы не адмяняем так званых чорных лебедзяў, так, якія могуць в любой час завітаць у госці к Александру Лукашенку. Да не толькі к яму. Мы не адмяняем тое, што Лукашенко зараз вступіў в некую чарговую фазу канфронтацыі з Крымлём, таму што пра гэта сведчаць залёты гэтых шахедаў. Я лічу, это зусім не выпадковыя. Ну і іншыя там паказнікі, так. Па-трэцяе, Лукашенко рыхтуецца да ці пралонгацыі сваіх паўнамоцтваў, ці да транзіту. Менавіта некі з гэтых фактараў можа спрацаваць. Калі справа дойдзе да перамір'я, ці так званага перамір'я, вот такія працэсы пачнуцца, штосьці там вайна замарозіцца, ну абмяркоўваюць гэта. Што тады будзе з Беларусю? Путин прымае рашэнне о том, што яму трэба трошки падсласціць пілюлю замарозкі вайны. Прымае рашэнне па Лукашэнке і далучэння Беларусі да складу Расійскай Федэрацыі, ну цалкам. В этом выпадку таксама могуць пачацца пэўныя падзеі в Беларусі. Я не хочу забегаць і казаць, якія яны будуць. Тут шмат што залежыць ад самого беларускага народа. Я разумею, в якой цяжкай сітуацыі мы апынуліся як беларусы. Але за нас наш нацыянальны лёс не вырашыць ніхто. Другая рэч пра вельмі важны суб'ект, полк Каліноўскага. Пайшла інфармацыя, што полк Каліноўскага ледзьве не развальваецца. Такія вось наратывы ў дэмакратычных СМІ там хвалююцца туды-сюды. Но я паспрабую вам далікатна патлумачыць і кампетэнтна, таму што я ведаю сітуацыю, што сітуацыя абсалютна іншая, і наадварот пачаліся пазітыўныя працэсы. Украінская дзяржава ў першую чаргу зацікаўленая ў полку Каліноўскага. Так не варушыліся, так не стваралі падраздзяленне, якое магло б там з лукашэнкаўскімі войскамі канкураваць. Да і ці магчыма такое падраздзяленне стварыць, давайте будзем шчырымі. Можа быць магчыма, так? Ну, на это не рабілі стаўку. Таму што украінцы ведаюць, так ці інакш трэба будзе вырашаць беларускае пытанне. Калі справа дойдзе да вызвалення Украіны, да гэтых працэсаў, а з сённяшняга відэа вы мусілі зразумець, што такая імавернасць ёсць, і яна адносна высокая, з прыходам чорнага лебедзя з ЗША, то самая важная тэрыторыя для Украіны гэта не Крым, гэта нават не ЛНР, ДНР, гэта Беларусь. Гэта ліквідацыя пагрозы з поўначы. Кіеў блізка. Тое самае, дарэчы, для захада, беларускі балкон. Ядравая зброя, магчыма, ў Беларусі. Напад на Балтыю, Польшу і гэтак далей, на Украіну ўжо нападалі. І для захада гэта вельмі важна. Для Украіны ў першую чаргу. Захад па сітуацыі на сёння не шывеляцца. Яны ведаюць, што ў першую чаргу трэба будзе вырашаць гэтае пытанне. А якім чынам яго вырашаць? Паслаць узброеныя сілы Украіны
Но это, так скажем, не вельмі камільфо. Войскі НАТО не будуць заходзіць у Беларусь у нейкай блізкай перспектыве, так? Толькі калі ўжо крытычнай стане сітуацыя. А самы правільны варыянт, што самыя беларусы зайшлі, вызвалілі Беларусь, ачысцілі ад расейцаў. Вы скажаце, што так няма падраздзялення, якое магло б зайсці выканаць гэтую задачу, а украінцы вам скажуць у кулуарных размовах. Ну, у першых шэрагах зайшлі беларусы, но далей ім дапамаглі добраахвотнікі з беларускімі каранямі. Такіх можа пад 30 тысячаў набрацца. Дарэчы, гэта не фантазія. Вельмі шмат этнічных беларусаў служаць ва ўзброеных сілах Украіны, а ёсць, я сам ведаю шэраг камандзіраў, якія сталі камандзірамі падчас гэтай вайны, якія жылі ў Беларусі па 15-20 год. Напрыклад, адзін мой знаёмы, які зараз там на ўсходзе выконвае важныя задачы, камандуе ў сваім падраздзяленні дронамі, сістэмамі рэп, усім, што лятае. І гэтым людзям Беларусь неабыякава. Яны жылі тут по 15-20 год. Шмат таких ёсць людзей. Таму полк Каліноўска это не проста для Украіны запасная карта. Это карта, якая абавязкова будзе разыграная, таму нічога не разваліваецца. А цяпер давайте пра само падраздзяленне, так? Кампетэнтна вам кажу, што па сітуацыі на сёння на фронце рэальных байцоў, якія ваююць, знаходзіцца больш, чым год таму. Як вам такі развал? Другая сітуацыя. Байцы, вось нашыя беларусы, скардзяцца, што іх узялі ў абарот украінскія афіцэры. Наводзяць дысцыпліну па поўнай праграме. І я яшчэ гатовы там все ісці у бой, так, і быць дысцыплінаваным. Але калі там мне трэба вставаць у канкрэтны час, там спаць, класціся, ледзьве не маршыраваць, што за саветчына, навошта гэта? Ну, з майго пункту гледжання, ну, все адно дысцыпліна і войска, хай сабе там нейкія савецкія элементы, сумяшальныя паняцці, у перспектыве толькі карысць гэта можа прынесці. Трэці важны момант. Ініцыятыву у полку Каліноўска перахопліваюць людзі, якія карыстаюцца аўтарытэтам, якія стаялі ля вытокаў стварэння палка. Ну, это людзі, шчырыя людзі, патрыятычныя, ідэалісты. Калі вось это вот стварыўся полк і гэтак далей, яны не былі падрыхтаваныя да пэўных рэалій жыцця, да пэўных карупцыйных момантаў, бюракратычных момантаў, не змагаліся за ініцыятыву ў пэўны момант. Некаторыя пачыналі змагацца, загінулі вельмі аўтарытэтныя людзі, якія гэта былі хлопцы. Але пэўныя людзі выжылі, іх паважаюць, яны зараз перахопліваюць у полку ініцыятыву. І это фактар, у патрэбны момант аб'яднаць вакол полку Каліноўска, ну, скажам так, іншых беларусаў, якія ваююць у розных падраздзяленнях узброеных сілаў Украіны. І, дарэчы, не толькі там у інтэрнацыянальным легіёне, так? А рэальна у падраздзяленнях узброеных сілаў Украіны. Таму працэсы, якія ідуць, яны наадварот пазітыўныя. Я вам скажу так, нарэшце. Таму што ў полку Каліноўска, так, это была такая анархічная, добраахвотніцкая структура. Для вайны, для падрыхтоўкі, ведаеце, вырашэння сур'ёзных задач так не гадзіцца проста, разумееце? А зараз эта сітуацыя мяняецца, так? Падраздзяленне пераходзіць на прафесійныя рэйкі. І паверце мне, ну вы ўжо ведаеце са СМІ, якія людзі былі ў полку Каліноўска. Дарэчы ж, не ўсе беларусы, палякі, літоўцы у пэўнай ступені былі. Канадскі афіцэр НАТО, які служыў у НАТО, якраз такі займаўся планаваннем. Ёсць людзі вельмі галавастыя, з добрым досведам, здольныя падрыхтаваць базу для рэальна такога баяздатнага падраздзялення, здольнага вырашаць абсалютна любыя задачы. Ёсць людзі з адукацыяй найлепшых універсітэтаў планеты Зямля. Ну, пра гэтых людзей нельга гаварыць, называць іх. Яны не фігуруюць у СМІ, але яны ёсць. Таму я скажу вам так, што база для вырашэння самых сур'ёзных задач, яна ўжо падрыхтаваная. Ну і, скажам так, з 300 байцоў, якія там на фронце, так, іх лёгка можа стаць 5 тысячаў, 10 тысячаў. Ну і украінцы могуць дапамагчы. Таму это абсалютна рэальны сцэнар і можа быць нават адзіны магчымы для вызвалення Беларусі. Вось такая сітуацыя. Я разумею, што сёння
многія беларусы расчараваныя, у тым ліку ў полку Каліновска. Што ж вы нам вызваленне Беларусі абяцалі, гэтага не здарылася. Ну то Вадзім Кабанчук нагадвае пра ролю полку Каліновска, чаму з усіх суб'ектаў дэмсілаў это самы важны суб'ект. Вы павінны зразумець, што мы, як і яшчэ шматлікія падраздзяленні ЗСУ, фармавалі з калёс. Баі тады былі в Гастомелі, в Бучы, в Ірпене. Вораг стаяў, пёр з боку бравароў. Значит, Киев, я тады на той час я был перекананы, что Киев попадзе в окружение. И вот мы цудом бачили, как растут наши шераги. Там приехали несколько десятков, потом уже 50, потом за 100. И вы ведаете, то, что нам атрымалось зрабіць, оно уже вошло в историю Беларуси. Это бясспрэчна. Напэўна, больш 10 мест украинских назвали свои улицы именами наших героев, хлопцев и именами Касуся Калиновского. То, что зрабіў полк Касуся Калиновского, это, я думаю, будут писать потом историки, доследчики белорусские, як мы змогли змяніць украинскую громадскую думку в дачыненні до целой нации, якая, на жаль, пасля придушеных протестов 2020 года поводила себе досыць, скажем так, ну, неадпаведна той ситуации, якая склалась уже с початком полномасштабной войны. Что тычыцца другого пытання, что полк Калиновского спыніць свое основание. Я вам скажу так, что одесским юмором откажу, что не дочекаетесь. И, ну, не дочинениях не до вас, а до наших ворогов. Потому что с первых тыдняў нашего формования постоянно муссируются слухи и скандалы, что мы спынім свое основание. Это уже ідзе 3-й год. Полк Калиновского спыніць свое основание тады, калі гэта самі беларусы. Вось. Я не могу зразумець, уявіць, при якіх абставінах самі беларусы прыйдуць до такого рашэння. Я думаю, нават калі мы уже будем в Беларуси, Беларусь будет вызволена, деокупавана, полк Калиновского, он застанется уже в новой белорусской армии, як некое узорное подразделение. Ну, унутры Беларусі 100 тысяч плюс людзей у пагонах, многія ў крыві замазаныя. Но вы разлічваеце на гэтых людзей? Мы разлічваем на беларусаў, в тым ліку на беларусаў, якія служаць зараз в силовых структурах. Мы ведаем, что, я думаю, большасць з іх, яны абсолютно нормальные люди, потому что гэта все ж таки срез нашего социума. Як бы там ни была там искривлена их там, психология. Да, ёсць пэўныя спецподразделения, дзе іх там уже прокачали, але з большего там и збройныя силы, и там, не знаю, внутренние войски, якія бы они там не были. Они уже обновились после протестов 2020 года. Я больше того скажу, зараз служат призывники, якія удзельнічалі в падзеях 2020 года. Яны зараз служаць як в озброеных силах, так и во внутренних войсках. Гэтыя хлопцы выходили на улицы наших городов и вёсок в 2020 году. Вы разумеете? И тому я думаю, что мы сможем поразуметься и домовиться с пераважнай большасцю беларускіх силовиков. Бо ні ім, ні нам не трэба грамадзянская война, бо ні ім, ні нам не трэба конфликт и братозабойчая война. Мы бачили, что такое война уже тут в Украине. И мы ни в коем разе не хотим, чтобы нечто подобное было в Беларуси. Будем домовляться, но тут пытание в том, что есть фактор России. Коли Россия до этого часу будет заховывать контроль над режимом Лукашенко, отповедно над территорией Республики Беларусь, то як почнут развиваться подеи далее, вельмі цяжка прадказаць. Полк Каліновска зрабіў важную гістарычную справу. Гэта факт. Это прыстойныя людзі не могуць проста гэтага аспрэчваць. Нават тыя, што там за Лукашэнку топяць, мяркую, павінныя гэта разумець. Зрабілі важную гістарычную справу. А што яшчэ могуць зрабіць? І украінцы гэта разумеюць, і рэжым гэта разумее. Вось чаму, нягледзячы на невялікую колькасць байцоў на сёння, полк не злазіць з языка ў спецслужбаў, у Лукашэнкі, вельмі хвалюе іх
полк Каліноўска. Ну, я спадзяюся, ў гэтым відэа я патлумачыў вам, дасціпна патлумачыў, чаму і якая роля полку Каліноўска. І я хачу падсумаваць. Сыходзячы з тых нюансаў, якія мы бачым, да, паводзіны рэжыма, так, вось гэта сустрэча з Пуціным, нешта маштабнае, глобальнае, нешта такое страшнае, жудаснае рыхтуецца з беларускага плацдарму. Калі Лукашенко выступіць супраць, калі ён не пойдзе, значыцца, не будзе заадно з Пуціным, калі яму пры гэтым атрымаецца выжыць, таксама, улічваючы гістарычны досвед, вельмі такая асобіна жывучая, ну, у расейцаў ёсць іншы кароткатэрміновы план, план эканамічны. Эканоміка Беларусі прывязаная тут на вельмі сур'ёзны адсотак, на крытычны да Расіі ў сённяшні момант. Яны абваляць эканоміку. Галеша можа настаць вельмі хутка. Экспорт больш за 60%. Ну, абрубяць і все, і да пабачэння все паваліцца, все абрынецца. Это таксама фактар дэстабілізацыі ў Беларусі, які яны могуць ужыць для таго, каб тут свае намеры з беларускай тэрыторыі рэалізаваць. Таму такі вось час, карацей, час для Беларусі надыходзіць і трэба быць у стане баявой гатоўнасці да сустрэчы.